Дорогие детки, поважаныя бацькі, умілаваныя ў Хрысце Пану, браты і сёстры. Вось мы праслухалі заканчэнне Святого Евангелия паводле Лукі, дзе пачулі тыя словы, якія апавядаюць пра момант у небаўшэсці Пана. Падняўшы рукі свае, благаславіў іх, і калі благаслаўляў, развітаўся з імі і узнёсся на неба. Так запісаў евангеліст Лука. І вось, мои дарагія, чаму ад пачатку я вас заклікаў, каб трошкі адышлі ад справаў зямных, таму што мы хочам разважаць пра справы вечныя. Мы дзеці Бога, мы пакліканыя да вечнасці. Мы ўсе тут часова жывем на зямлі. І нашае сэрца не павінна быць прывязана да зямных дабротаў. Мы жывем у свеце, мы карыстаем з усяго, што ў свеце. Мы не анёлы, мы людзі, але наш дом у вечнасці. І мы, хрысціяне, павінны моцна трымацца навукі Касцёла, навукі Евангелія, трымацца Божага Слова. Таму што сатана, дух гэтага света, ад самага пачатку ён спакушаў Адама і Еву, каб яны не давяралі Богу. А зараз мы тым больш бачым, як людзі прывязваюцца да зямных дабротаў, адкідаючы духоўныя рэчы. І да чаго мы ідзем? Чалавек не створыць сабе вечнага раю на зямлі, як бы там ні пытаўся. Звяртаемся да Божага Слова. Евангелія паводле Яна, 3 глава. Чытаем словы, якія Езус сказаў, і Ян запісаў. «Калі я казаў вам пра зямное, і вы не верыце, то як вы поверыце, калі вам буду гаварыць пра нябеснае?» Найбольшая праблема – это няверие у Сына Божага. Господь зрабіў усё, і Касцёл святы прапаведуе Евангелие, і ўжо столькі гадоў, і мы з вами жывём у 21 стагоддзі, таксама з'яўляемся сведкамі жыцця Касцёла, мы хрысціяне, да? Сколько Богу яшчэ доказательстваў даваць да таго, што Ён нас любіць, што Ён выканаў місію збаўлення. І Езус кажа, калі вы пра зямное, я вам кажу, ў прыпавесцях, не, кажу пра зямныя справы, і вы не верыце, то як я вам скажу пра нябеснае? Ці вы поверыце? І далей кажа, ніхто не ўзышоў на неба, толькі той, хто сышоў з неба, это Сын Чалавечы. Браты і сёстры, Езус прыйшоў, каб нас збавіць. Езус прыйшоў, каб нас вярнуць у рай. Это самая галоўная мэта. Вы пачулі, калі я казаў пра уступнай мшы, да? Што самая галоўная мэта чалавека – гэта быць з Богам. Таму што мы выйшлі з рукі Бога. Бог наш Айцец. І ніхто і нішто не дасць чалавеку жыцця апроч Бога. Это яго дар. І всялякая ганарлівасць чалавека і безбожие, і няверие, яна даводзіць чалавека да духоўнай пустаты, дзе чалавек губляе вечнае жыццё, на жаль, пекла існуе. І самае галоўнае, не згубі вечнасць. Чалавек Божы, не згубі вечнасць. Пра гэта клапаціся найбольш. Бог так полюбіў свет, далей чытаем у этой главе, што Сына свайго адзінароднага даў, каб кожны, увага, хто верыць у Яго, не памёр, але меў жыццё вечнае. Хто нас спасае, хто нас збаўляе? Навука, тэхніка, грошы, улада? Вера у Езуса Хрыста, ласка Божая, Господь нас спасае, і жыццё ты атрымаеш толькі ад Господа, не ад каго больш. Таму не згубі веру чалавека, это самае галоўнае в твоім жыцці. Чалавек сёння у сваёй ганарлівасці, да, асяўнуў многае. Ну, Бог стварыў жа чалавека дынамічным, для того, каб чалавек развіваўся. І мы сапраўды жывём з вами ў такі пераломны момант, калі ўжо штучны інтэлект, да,
мае такія магчымасці. Роботы зараз па вуліцы ходзяць. Ну, у нас яшчэ можа не, але ўжо ёсць. Да? І калі мы думаем, што мы можам чалавеку даць жыццё самі сабе, не. Усе станем перад труною. Это факт. Смерць дакране кожнага. І таму Христос, браты і сёстры, это той, за каго мы трымаемся ўсё жыццё. От дзеткі нашы распачынаюць свой асабісты шлях з Езусам, прыймаючы яго ў сваё сэрца. Езус кажа: «Я ёсць хлеб жыцця». Ни круассаны, ни беляши, ни колбаски, ни икорка нам не дают жизни вечной. Это все физиология. Съели и вышло. А Христос – это хлеб жизни. Это Сын Бога, якого Господь воскресил из мертвых. И тому далее читаем уже ближе, у конце 3 главы, такие слова. Вельми моцныя словы, которые мы павінны прымаць да сэрца. Хто прыняў сведчанне Езуса, хто паверыў у слова Езуса, той адзначыў, што Бог праўдамоўны, што Бог не лже. Это мы, люди, можем лгать. Это дьявол, отец лжи, но не Господь. Слово Иисуса, Слово Бога – это так и не. А что поміж гэтым Иисус скажет, это от злога. Тому той, хто не приймає Христа, той, хто не вірить у Христа, ён, увага, чиніць Бога і лгуном. І гэта святотатство. Той, кого Бог паслаў, прамаўляе словы Божие, бо не мераючы дае ён духа. І Езус нават сказаў выразныя такія словы, да, што всякія блюзнерствы на Сына Божага будуць дараваны. Але грех супраць Духа Святого, то есть неверие, непрыняцце Божага Сына, непрыняцце праўды, істины Божай пагражае пеклам, потому что ты сам себе отрываешь от правды Божией. Коли ты не веришь в пробачение, Божью милосердность, Божью любовь, то ты сам себе отлучаешь от Господа. Не Бог тебе откидает, Бог никого не откидает. Бог наш Отец. Отец любить Сына и усё отдал у руки Его. І моцныя словы, калі цікава, калі апостолы, ну, мы, напэўна, так бы перажывалі той момант, калі б былі сведкамі, як Христос узыходзіў на неба. Смутак агарнуў іх сэрца, бо іх настаўнік, іх Господь адыходзіць у вечнасць. А Езус кажа: не смуткуйце, трэба, каб я адышоў, бо я вам пашлю Духа Святого, і я буду з вами аж да сканчэння веку. Хто адчувае Бога? Хто адчувае присутнасць Христа? Той, хто мае ў сабе Духа Божого, хто верить у Христа. І 36 строка. Хто верить у Сына, мае жыццё вечнае. А хто не верить у Сына, той не убачыць жыцця, але гнев Божий застаецца на ім. Нема іншага Месіі і не будзе. Христос ёсць Сын Бога. У імя Христа даруецца нам грахі, у імя Христа мы распачынаем шлях праз хрост, у імя Христа, Господа нашага, да, мы адыходзім з гэтага свету, у імя Христа дэманы выганяюцца, у імя Христа. Таму дзеткі, дарослыя, бацькі, усе мы прысутныя, все хрысціяне, слухачы сённяшняй пропаведзі, веру сцеражы, веру беражы. А сколькі на самой справе мы часу удзяляем таму, каб нашы адносіны з Господам будаваць. Христос уваходзіць, і глядзіце, як моцныя словы, ніхто не ўзышоў на неба, ніхто, толькі той, хто зышоў. Езус кажа: я прыйшоў, каб аб'явіць вам Отца. Калі апостолы Езуса пыталіся, кажа: Господи, покажи нам Айца, так хочется убачыць Айца. Езус кажа: дзеці мае, хто бачыў мяне,
бачив і Айца. Так довго я з вами, что вы еще Айца не познали? Открывайте образ Бога у Христе. Это наш Збавца, это наш Пан. И мы сегодня прославляем Его уваход у небесы и будем чакать Пятидесятницы. Будем переживать с Костелом день спаслания Духа Святого. Коли особливым чином будем просить: Господи, приди, дай нам своего Духа, как мы верили, помножь веру нашу. Это фундамент нашего життя. От этого залежить все. Динамізм майго життя християнина, моєї святості, моєї праці над собою, моєго терпіння, моїх змагання, моєї праці, і все остальное залежить тільки від того, наскільки я вірю у Бога і укладаю у гэта своє серце. А плоди гэта любов. По плодах познаєте древо, Ісус сказав. Той, хто триває у любові, той триває у Господі. Потому что Бог есть любовь, и Он дает нам эту благодать. Мы живем у свете, еще раз повторяю, и нам потрібні усі речі, нам потрібна їжа, нам потрібне убрання, некий комфорт мінімальний чоловіку, але не шукайте тільки это у свете задовольнення, бо серце твоє, чоловік Божий, ніхто не заспокоїть, кроме Господа, ніхто. И сердце твое не оздоровит никто, окромя Иисуса. Тому нехай Господь наш, якого сьогодні ми ушановуємо, простое, что Он одыходит от нас, а не покидає нас сиротами. Мы живем у Костеле, и мы маем все, браты и сестры, сродки для того, щоб нашу віру у Христа розвивати. Тільки користайтесь з їх усім серцем. І не піддавайтеся духовній лені. Амінь.